Выстава мастацкага тэкстылю адкрылася ў арт-гасцёўні «Высокае месца». На ёй сабраны лепшыя работы студэнтаў кафедры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і касцюма Акадэміі мастацтваў. В этом году не только 75-летие победы в Великой Отечественной войне, но также 75-летие Белорусской государственной академии искусств. Мы сотрудничаем уже 4 года подряд. Очень приятно работать и со студентами, и с куратором выставки. Люди молодые, творческие, очень креативные. И каждый раз мы экспериментируем и делаем что-то новое. Касцюмы і арт-аб'екты ў тэхніках ручнога ткацтва, мастацкага роспісу і лічбавай пячатцы па тканіне. Усе 70 работ аб'ядноўвае кветкавы матыў, таму выстава называецца «Мільфлёр», што ў перакладзе з французскага значыць «тысячи кветак». В Средневековье так называли особый тип шпалер, гобеленов гладкотканых, которые были с каким-то сюжетом, и фон на этих шпалерах он был весь покрыт цветочным рисунком. Так как это выставка о текстиле, и очень много у нас представлено дизайнов тканей, и в них тоже присутствуют цветочные мотивы, все вот под таким названием и объединилось. На выставе прадстаўлены таксама эксперыментальны тэкстыль у рамках праекта пяцікурснікаў «Спадчына». Студэнты стварылі трэш-касцюмы гістарычных персанажаў з прадметаў перапрацоўкі. Тут сабраны вобразы Барбары Радзівіл, Ефрасіні Полацкай, Алены Кіш, Кірыла Тураўскага і іншых. Барбара Радзівіл, «Черная паня из Свижа», автор Илона Гавина. Когда делала эту работу, рассказывала, что в детстве ее родители часто возили в Несвиж и постоянно пугали историям о призраке Несвижского замка. Поэтому она в этой работе как бы свои вот эти страхи детские переосмыслила. И, например, корсет сделан из элементов бонстиков. Выстава працуе до 31 мая, але паглядзець экспанаты можна на сайтах і ў соцсетках Акадэміі мастацтваў і арт-галерэі «Высокае месца».